Гульні патрыётаў. На Гомельшчыне стартаваў абласны этап рэспубліканскай ваенна-патрыятычнай гульні «Зарніца». До 5 чэрвеня на тэрыторыі дзіцячага рэабілітацыйна-аздараўленчага цэнтра «Романтыка Люкс» разгарнуўся цэлы палатачны гарадок. Каманды з 10 раёнаў вобласці зараджаны, ўжо прайшлі першыя выпрабаванні. У лясную романтыку зазірнула і Ганна Кустачова. Конкуренция, как потрапить на областный этап гульни, сёлета моцная. Заявились 25 команд из усіх районов Гомельской области. Яны представили видеоролики «Мы праўнукі перамоги», продемонстрававшие строевую подрыхтоўку. 10 лепшых з іх, што прайшлі першы адбор, ужо стаяць у шэрагу і готовы пачаць бітву. Кожны дзень разнастайная праграма. Гэта і агляд строю, песні, стральба, зборка і разборка зброі, турысцкія і інтэлектуальныя спаборніцтвы, конкурс «Санітарны пост». Пачалі удзельнікі традыцыйна з прадстаўлення атрада. Мы одна команда, дружно идем в ряд. Вместе отряд Лига, Зарничников отряд. Палатка, гітара і касцёр. Гучыць як адпачынак, але гэтыя хлопцы і дзяўчаты прыехалі сюды за іншым. Атрад Ліга з Рагачоўскага района тут ужо другі раз. Да спаборніцтваў рыхтаваліся сур'ёзна. Як адзначыла Анастасія Гаўрушка, ваенкор каманды, дзяўчынак не палохае і праца са зброяй. Спраўляецца не горш за хлопцаў. У меня